Вітаю, сябры, пачынаем эфірны дзень на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава. І сёння мы будзем размаўляць пра эканоміку, пра апошнія падзеі, якія здарыліся ці здараюцца ў беларускай эканоміцы разам з эканамістам і кіраўніком праекта «Кошту рада» Уладзімірам Кавалкіным. Вітаю, Уладзімір. Дзень добры ўсім. Давайте пачнем, відаць, з самай апошняй эканамічнай навіны. На старце таргоў долары-еўра прыбавілі адразу па 5 копеек. Што гэта азначае і ці гэта звязана неяк з той сітуацыяй, якая склалася ў Расіі з санкцыямі і з маскоўскай біржай? Звычайна і звязана і не. Там шмат фактараў. Вось адзін з галоўных фактараў, адзін з галоўных чыннікаў, які зараз будзе працаваць, гэта вось санкцыі супраць маскоўскай валютнай біржы. Як гэта адаб'ецца на нас? Гэта адаб'ецца тым, што па расійскаму рублю будуць больш вялікія спрэды. Спрэд – гэта розніца паміж купляй і продажу валюты. То бок, вось гэтыя спрэды яны павялічацца. Чаму? Таму што няма нармальнага рынкавага курсу у рэжыме, як кажуць, реал-тайм. І гэта адаб'ецца таксама на беларускім рублі. У нас таксама будуць больш вялікія спрэды, таму туды-сюды будзе рубель больш... Па-першае, ён будзе больш скакаць, ён будзе больш валатыльны. А па-другое, розніца паміж продажу і купляй беларускага рубля адносна еўра, адносна даляра, яны будуць павялічвацца. Ну і сярэдні курс, ён таксама будзе троху вышэйшы, чым быў да гэтага. Але да 4 ўсё адно не дойдзе? Пакуль што не. Пакуль што не бачна, каб ён так скакнуў. Тое, што Расія адмовілася ад таргоў доларамі і еўра, як яно адаб'ецца на нас? Мы, напрыклад, так не зробім? Ну, па-першае, яна не адмовілася, ёй забаранілі. Забаранілі. Так, то бок гэта эфект санкцый. Расія б сама не адмаўлялася, бо ім патрэбна працаваць, ім патрэбны імпорт-экспорт, яны без гэтага жыць не могуць, гэта проста наступствы санкцый. Як гэта на нас адаб'ецца, гэта даволі цікавае пытанне. Ну, як адаб'ецца такую першую тэзу, я ўжо распавёў. Гэта будзе большая валатыльнасць і большыя спрэды паміж куплям і продажам беларускага рубля адносна астатніх валют, бо беларускі рубель цесна звязаны з расійскім, і вось праз гэтыя санкцыі там таксама будзе і валатыльнасць, і спрэды. Гэта першае. Вось. А другое, гэта вельмі цікавая сітуацыя. Чаму? Таму што расійскі рубель, курс на расійскі рубель, ён перастае быць такім рынкавым. Ось. І гэта вельмі цікавае пытанне для знешняга гандлю Беларусі. Чаму? Таму што знешні гандаль Беларусі шмат у чым у гандлі з Расіяй перайшоў на расійскі рубель. То бок нам будуць плаціць валютай рынкавы курс, на якую будзе устанаўліваць расійскі цэнтрабанк. А гэта азначае, што цэны на беларускія тавары, на беларускую вытворчасць будуць вызначацца не рынкам, а Эльвірай Набіулінай. І гэта вельмі цікавая сітуацыя, гэта вельмі кепская сітуацыя для Беларусі, для беларускіх вытворцаў і для беларускай дзяржавы таксама. Чаму? Таму што намаляваць можна які заўгодна курс. Я не кажу, што яны вось адразу пачнуць маляваць гэта ўсё, але у іх з'явілася такая магчымасць. Ну і яны могуць намаляваць вам любыя даўгі, напрыклад. Ну, яны намалююць курс беларускага рубля к расійскаму такі, які ім падабаецца, і вы будзеце вымушаны прадаваць, напрыклад, альбо рабіць клірынг па гэтым курсе. Вы хацелі прадаць, напрыклад, не ведаю, там тону збожжа, ну, напрыклад, па $1000, вы продалі там за расійскія рублі, па курсе вы думалі, што гэта будзе $1000, расійскі цэнтрабанк намаляваў вам 900. А чаму? Ну, вось так рашылі. І все. Так захацелі. Так. Давайте вернемся да сітуацыі з крэдытамі. Нацбанк б'е трывогу. З аднаго боку ён як бы хваліцца, што крэдыты актыўна бяруць і насельніцтва, і прадпрымальнікі, а з іншага боку кажа, што ёсць такія вялікія рызыкі, так, што зменшыўся кошт крэдытных рэсурсаў. Вось чаму так адбываецца і чаму, напрыклад, калі ёсць рызыкі, не спыніць увогуле вось гэтую выдачу крэдытаў? Некалькі чыннікаў тут ёсць. Прадпрыемствам патрэбны грошы
на закупку тавараў, на закупку абсталявання, гэта інвестыцыйны попыт. Вось. Людзі чаму бяруць крэдыты? Тут можа быць шмат чыннікаў, мы да канца не ведаем, бо мы не маем незалежнай сацыялогіі, мы не маем надзейных даных з Беларусі зараз. Бо ўсе даныя яны зараз закрыты. Не ўсе, а шмат якія даныя, і нават пералічыць цяжка. Калі ты не ведаеш наўпроставыя даныя, то праз нейкія ўскосныя даныя таксама цяжка пералічыць, чаму вось беларусы сталі браць больш крэдытаў. Тут можна казаць толькі пра некалькі фактараў. Напрыклад, фактар можа быць тое, што заробкі падвялічыліся ў людзей, вось, і яны зараз могуць браць большыя крэдыты. Гэта першы фактар. Другі фактар гэта тое, што сапраўды стаўка рэфінансавання Нацбанка і стаўка, па якіх даюць крэдыты, яна людзьмі ўспрымаецца як нізкая, яны чакаюць больш высокай інфляцыі. То бок людзі чакаюць, што яны, можа, і не страцяць на гэтыя працэнты свае грошы, мо дзесьці заробяць, таму што будзе дзесьці дэвальвацыя, дзесьці высокая інфляцыя. То бок чаканні інфляцыі яны высокія, чаканні інфляцыі, дэвальвацыі таксама высокія. Вось. А што рабіць, калі ў цябе высокія чаканні? Гэта такі, ведаеце, беларускі шорт, як кажуць. Калі на заходніх рынках гэта адбываецца пры куплі-продажу акцый прадпрыемства, ну, напрыклад, ты ведаеш, што там нейкую акцыю будзе падаць, ты бярэш яе ў доўг, прадаеш, а потым выкупляеш за меншыя грошы, ну і розніцу маеш на кішэні. Тое самае можна рабіць з беларускім рублём. Вы бярэце нейкі крэдыт, ну, рэсурс, як крэдыт, беларускі рубель, купляеце, напрыклад, памяшканне, кватэру. Ось, рубель падае, вы ў плюсе. Все. То бок гэта такі беларускі шорт, не рыначны, ведаеце, не біржавы, але вось такі наш такі нацыянальны. Вось. Я лічу, што людзі могуць ацэньваць рызыкі дэвальвацыі як высокія, паўтаруся, і таму браць больш крэдытаў. Вось гэта, напэўна, асноўныя чыннікі. Але чаго баіцца Нацбанк? Нацбанк баіцца вялікай інфляцыі і дэвальвацыі. Ну, хутчэй нават не дэвальвацыя, а інфляцыі, бо галоўная задача, галоўная мэта любога Нацбанка, Цэнтрабанка – гэта кантроль над інфляцыяй. Вось. І ў іх стаяць параметры. А беларуская эканоміка, яна вельмі цікавая тым, што ў нас жа інфляцыя, яна кантраляваная, яна не рынкавая ўвогуле. То бок Нацбанк нават не ведае, якая насамрэч сапраўдная. Адпусці цэны, і ў цябе атрымаецца інфляцыя мо і 20%. Вось. І ты не зможаш кантраляваць. То бок нават Нацбанк, ён знаходзіцца ў такой сітуацыі, калі ён не разумее, што там адбываецца. Нават маючы ўсе гэтыя даныя перад вачыма, аналітыкі Нацбанку знаходзяцца ў такой непрадказальнай сітуацыі. І яны адначасова бачаць, як павялічваецца грашовая маса. Насамрэч, шмат такіх звычайных людзей, недасведчаных у эканоміцы, яны думаюць, што грошы печатаюцца вось, ну, як паперкі, вось гэтыя, так, каляровыя. Але насамрэч большая частка грошаў друкуецца праз крэдыты. Гэта не наяўныя грошы, гэта крэдытныя грошы. І вось калі мы кажам пра павелічэнне крэдытавання эканомікі, мы кажам пра павелічэнне грашовай масы. Гэта грашовая маса, яна заўсёды выліваецца на рынак і падвышае інфляцыю. Ну і вось Нацбанк знаходзіцца ў такой сітуацыі. З аднаго боку заціснулі цэны сваім кантролем, і там гэты вось патэнцыял вялікі ёсць, каб інфляцыя паскорылася. З іншага боку, грашовая маса вырасла. Ну, зразумела, што ім страшна, што там будзе. Таксама беларусы пачалі больш актыўна несці грошы ў банкі на дэпазіты. Як мне падаецца, што раней нейкі быў спад гэтай актыўнасці, цяпер гэта зноў пачалося. З чым гэта звязана? І вось я чытала, што Коштурада заўважыў так, што жанчыны чамусьці актыўныя ўкладчыцы. Ёсць меркаванне чаму? Адказаць вельмі проста, жанчынаў у Беларусі больш. Калі паглядзець на дэмаграфію, то жанчынаў становіцца больш ва ўзросце ад 30 гадоў
і болей. А чалавек так збудаваны, так пастроены, што ён пачынае адкладваць грошы на старасць дзесьці вось з 30-35 год. А там ужо жанчынаў больш, чым мужчынаў, ну і жанчыны больш такія, ведаеце, схільныя зберагаць. Калі мужчына больш схільны там патраціць, таксама на сям'ю, на сваю жанчыну, то жанчыны яны больш такія схільныя ашчаджаць трохі грошы на ўсялякі выпадак. І асабліва, калі мы кажам пра жанчын такога сталага ўзросту, які ўжо паднакапілі грошы, якія там выйшлі на пенсію, альбо вось-вось выйдуць, альбо ўжо жывуць на пенсіі, яны звычайна маюць такія буйныя зберажэнні, буйныя не ў памерах міравых, а буйныя ў памерах сярэдняй беларускай зарплаты, зразумела. Ось, і калі мы пабачым на ўсякія махлярскія схемы, ось, то мы там вельмі часта бачым, як дураць галаву такім жанчынам ва ўзросце. Бо ў іх ёсць грошы, у іх ёсць што выдураць. На жаль. Таму і жанчыны зберагаюць больш, іх фізічна больш, і ў іх паводзіны такія больш ашчаджаць на ўсялякі выпадак. Але чаму раптам зноў актывізаваліся несці ў банкі вось на дэпазіты класці? Пачалі давяраць беларускаму рублю? Хутчэй за ўсё, як кажуць, перагарнулі старонку, супакоіліся, глядяць, што быццам бы крызіса няма ўжо 3-4 гады вось пасля выбараў, нічога такога не адбываецца, страшна трымаць там дзесьці пад падушкай гэтыя грошы. Укласці ў Беларусі гэтыя грошы амаль няма куды. Вось все, што ты можаш там набыць у Беларусі, гэта нейкае мяшканне, нейкую кватэру. Все праз гэта, ну куды укласці грошы? Застаецца толькі банк. І калі ў цябе вось такі настрой, што крызіса, напэўна, не будзе, вось, а мы з вами ведаем, што гэта ядро гэта жанчыны, і гэтыя жанчыны, гэта жанчыны такого ўзросту звычайна 40+, і гэта жанчыны вельмі часта адзінокія жанчыны, і гэта жанчыны, якія вельмі часта глядзяць БТ. То бок гэта ядзерны электарат Лукашэнкі, і яны могуць верыць вось усей гэтай прапагандзе, хлусне, якая на іх льецца з БТ, СТВ, НТ і так далей. То бок гэта, ведаеце, такі фактар хутчэй псіхалагічны праз прапаганду, чым такі рацыянальны. Вось. Таму жанчыны больш зберагаюць, могуць праз гэта уклады расці, чаму не. Калі мы ўжо закранулі вось гэтае дэмаграфічнае пытанне, так, сёлета у верасні рэкордна малая колькасць школьнікаў, першакласнікаў ідзе ў школу, так, гэта 97 000 супраць там 123 ці 115, якія былі там у мінулыя гады, так? Вось што гэтая лічба кажа з пункту гледжання дэмаграфічнай і эканамічнай? Гэта кажа нам, што праз там 10 год у нас будзе значна менш студэнтаў, праз 10 год у нас будзе значна менш працаўнікоў, вось, і гэта нам кажа, што вось наша піраміда, яна такая дэмаграфічная, яна перавернутая, то бок яна выглядае не вось так, а вось гэтак, у іншы спосаб. Гэта азначае, што ў Беларусі там цягам 10, 15, 20 год праблемы, як плаціць пенсіі, ось, яны будуць выключна пагаршацца, бо ўсё меней і меней людзей працоўнага ўзросту будуць вымушаны ўтрымліваць людзей сталага ўзросту. Гэта азначае толькі адно: пенсіі будуць скарачацца. Ну, вось тое, што цяпер улады спрабуюць вырашыць пытанне з кадрамі і абяцаюць плюшкі пенсіянерам, маўляў, вось будзеце працаваць, тады мы не будзем вам, ну, ці скарочаная пенсія будзе не такая там малая, а будзе большая. Наколькі гэта слушны крок, і ці выратуе гэта хоць крыху сітуацыю на рынку працы? Можа, крыху і выратуе, але у дзяржавы зараз няма грошаў, каб праводзіць такую палітыку, ведаеце, асэнсаваную, доўгатэрміновую. Ну, можа год, можа 2 гады яны будуць праводзіць гэтую палітыку, але там будзе такая розніца, што, ведаеце, лепей сядзець на пенсіі. Асабліва гэта праблема будзе назірацца сярод мужчынаў. Мужчыны ў нас паміраюць вельмі рана.
сярэдні такі ўзрост мужчыны 60 гадоў да смерці. І я вось зараз перад сабой бачу дэмаграфічную піраміду. Мужчыны ў нас знікаюць так вось відавочна пасля 65 гадоў. Там іх скарачаецца. Вось зараз у нас мужчына ва ўзросце 65-70 220 тысяч, 70-75 150 тысяч. Гэта працаздольнае насельніцтва, так? І гэта пенсіянеры. 65-70 гэта 200 тысяч, 70-75 гэта 150 тысяч і 75 плюс гэта яшчэ 150 тысяч. Ну, то бок, вот, калі браць мужчынаў узроста 65 плюс, давайте налічым гэта 300 тысяч. У нас, не, дакладней атрымліваецца 220 тысяч плюс 150 тысяч. Гэта 370 тысяч. Ну, і яшчэ здесь 150 тысяч. Это 470, ну, троху больш за 500 тысяч чалавек. Але калі жанчынаў палічыць, у нас атрымліваецца 330 тысяч плюс 270 тысяч. Гэта уже адразу 500 тысяч. Гэта я кажу про ўзрост 65-75. Гэта уже адразу 500 тысяч. І больш сталага ўзросту дадаем гэта 255 тысяч і 145 тысяч. Гэта у нас с вами атрымліваецца яшчэ 400 тысяч. То бок 900 тысяч на... Ва ўзросце ад 65 і больш у нас на 10-500 тысяч мужчынаў, 900 тысяч жанчынаў. Каб вы разумелі. Жанчыну удвая больш у гэтым узросце. Вось, ну, то бок, каго вы там моцна працягнеце. Мужчыны не пайдуць, бо яны захочуць, ну, я ведаю, апошнія свае 5 год з 60 до 65 пасядзець на пенсіі, там толькі жанчыны застануць. Ну, жанчыны бадзёрыя ў Беларусі. Жанчыны бадзёрыя, але ў такім узросце, ну, што ты можаш рабіць? Можаш унукаў нянчыць. Ну, нейкую такую простую працу выконваць, там, вахтёрам сядзець, не ведаю. Ну, ўжо сілы не тыя. Ну, вось у нас каментар, што цяпер у медыцыне альбо моладзь, альбо сталы ўзрост. Ну, вось дактароў дастануць з пенсіі, жанчынаў. Якраз жанчынаў дастануць. У нас лекаркі звычайна жанчына, асабліва, калі мы кажам пра паліклінікі, праз гэта звяно, будуць нас лячыць жанчыны на пенсіі. А ці, напрыклад, можа ў нейкіх выпадках палепшыцца сітуацыя са скарачэннем занятага ў эканоміцы насельніцтва? Якія мусіць улады зрабіць крокі? Ведаеце, што калі мы кажам пра беларусаў занятых у эканомікі, то гэта крокі такія пра пакаленне. То бок, вось тое, што вы будзеце рабіць зараз, яно адаб'ецца праз 20 год. Бок, гэта вельмі такія доўгія тэрміны. Калі казаць, напрыклад, пра там, як у Расіі гастарбайтараў завесці, ну, тут патрэбны эканамічны ўздым, эканамічны рост, а ён пакуль што не прагназуецца і не назіраецца, то бок будзе дэградацыя, на жаль. Такі асноўны прагноз. Гастарбайтары не прыедуць, бо ім лепей працаваць, не ведаю, кіроўцам таксоўкі ў Варшаве, напрыклад, чым у Менску, а самі беларусы не толькі не хочуць нараджацца ў гэтых умовах, але яшчэ тыя, што нарадзіліся, з'язджаюць. Ну, вось, дарэчы, тут на днях Лукашенко сказаў, што калі б беларусы працавалі так, як кітайцы, то мы б па-іншаму жылі. Ці сапраўды гэта так? І чаму ўсё ж ёсць незадаволенасць кіраўніком краіны сваімі грамадзянамі? Ну, вось хоча ён, каб людзі працавалі як рабы, але старанна. А вось неяк не атрымоўваецца. Чаму не атрымоўваецца? Ну, калі параўноўваць з Кітаем, што тут можна параўнаць? Першае, Кітай – гэта ліберальная эканоміка. Беларусь гэта не ліберальная, гэта змешаная эканоміка. У Кітаі ўсё-такі рынкавая эканоміка. Як не круці, а значна больш ліберальная, значна больш рынкавая эканоміка. Гэта па-першае. Яна расце больш хутка. Па-другое, там агромнае насельніцтва. Кітай гэта кантынент, нават не краіна ў краіне, а кантынент у кантыненце. То бок трэць міра там жыве. То бок ты можаш прадукаваць нешта на ўнутраны рынак і быць паспяховым. Там ўнутраны рынак у 3 разы большы, чым рынак еўразвязу, напрыклад, з пункту гледжання людзей. У Беларусі гэтага няма. Ты пачынаеш, не ведаю, там вытворчасць
чаго заўгодна, і ты разумееш, што гэты рынок ён вельмі маленькі для цябе. А каб працаваць на вялікі рынок, табе патрэбны экспарт. А які можа быць экспарт у умовах санкцыяў? Ну, на Расію. Але ў Расіі ёсць новы старэйшы брат, Кітай. Ён робіць тое самае, што і робіць і беларуская эканоміка, але ў большых маштабах, таму танней. Вось. Вялікага рынка таксама няма. Ліберальнага рынка таксама няма. Ну і апошняе, кітайцы ўсё ж такі ўступілі ў гэту камуністычную эру трохі пазней за беларусаў. Беларусаў вось, праз расійскую імперыю уцягнулі ў гэты савок на пачатку 20-го стагоддзя. Кітайцы уцягнуліся пасля Другой мировой вайны. Чаму я пра гэта кажу? Я кажу пра гэта таму, што ў кітайцаў іншая працоўная этыка. То бок людзей, якія ментальна накіраваны працаваць, зарабляць, займацца прадпрымальніцтвам, іх больш, чым у Беларусі. У Беларусі вось гэты слой людзей, якія любілі працаваць і зарабляць, рабіць бізнес і зарабляць, іх вынішчалі 3 пакаленні. У Кітаі гэта было толькі 2 пакаленні. То бок у кітайцаў ёсць яшчэ іх бабулі і дзядулі, якія могуць распавесці ўнукам, як трэба жыць, як трэба працаваць, каб жыць добра. У Беларусі, на жаль, асабліва, калі мы кажам пра ўсходнюю частку Беларусі, якая не была часткай Польшы да Другой сусветнай вайны, гэта разрыў. Ну і працоўная этыка адназначна не такая, як у кітайцаў. Ну, гэта калі казаць пра такія аб'ектыўныя чыннікі. Ліберальны рынок, вялікі рынок, плюс працоўная этыка. Вось тое, што робіць Кітай больш канкурэнтна здольным у параўнанні з Беларусю. Ну, я думаю, што Лукашенко, калі вось кажа пра нейкі кітайскі такі прыклад, ён хутчэй кажа не пра тое, што я кажу, а пра тое, што ну, вот, як бы так зрабіць, каб людзей не карміць, а яны ўсё адно працавалі. Не плаціць ім заробкі, а яны ўсё адно працавалі старанна, адказна, там, як гэты вол ці конь у 19 веку пахалі гэтае сваё поле на сабе і прыносілі прыбытак вось гэтай уладзе. Я думаю, што Лукашенко больш пра гэта кажа, а не пра аб'ектыўныя нейкія фактары, чыннікі. Дарэчы, вось апошні час можна казаць, што няма ўжо вось гэтай помпы, што там развіваюцца кітайска-беларускія адносіны, так? Нібыта Кітай, ёсць такое ўражанне, крыху так ахладзеў да Беларусі. Ці ёсць усё ж магчымасць вяртання вось гэтай зацікаўленасці Кітая? Вось я бачыла статыстыку, што ў краіне 50 000 беларусаў вучаць кітайскую мову. Няма цікавасці. Якая была цікавасць? Цікавасць была да Беларусі, як да краіны. Першая, гэта краіна транзіту. То бок тут лагістыка плюс нейкая такая зборка лёгкая з камплектаў чагосьці. Вось, гэта первая цікавасць была. Другая цікавасць, гэта праблема Кітая, куды ўкласці грошы. У іх шмат грошаў, і каб эканоміка расла, трэба рабіць інвестыцыі. То бок вось гэтыя дзяржаўныя пазыкі кітайскія, якія звязаны з тым, каб ты набываў нешта ў Кітаі і эканоміка Кітая расла. Гэта была другая цікавасць, гэта тое, што рабіў Кітай і ў Беларусі, і ў Сербіі, і ў краінах Афрыкі, і гэтак далей. Гэта іх спосаб такога росту, так? Ось, даць даўгоў, але даўгоў звязаных з тым, каб ты у кітайцаў купіў нешта. Калі ты так робіш, у цябе эканоміка расце. Гэта тое, што рабіў Кітай. Ну і што мы маем? Мы маем вайну, мы маем санкцыі, мы бачым, што лагістычны хаб з Беларусі ўжо не атрымаецца. Пакуль гэта ўсё адбываецца, пакуль ёсць Лукашенко, пакуль ёсць вайна, пакуль ёсць рэпрэсіі, пакуль ёсць санкцыі, ну, пра лагістыку казаць немагчыма. Другі пункт гледжання – гэта вось даць нейкія пазыкі, каб там эканоміка кітайская расла. Вось, а ў Беларусі заставаліся гэтыя пазыкі і нейкая вытворчасць. Ну, тут таксама гэта ўжо стала нецікава. Чаму? Таму што прасцей не пераносіць нейкую вытворчасць Кітая ў Беларусь, а працягваць яе ў Кітаю і наўпрост у Расію нешта прадаваць. І выціскаць тую самую Беларусь з расійскага рынку. Ну, то бок, не цікавы гэты проксі у выглядзе Лукашэнкі і Беларусі для Кітая.
Ну, застаецца толькі ідэалогія, вось, бо эканомікі ў гэтых стасунках ужо няма, застаецца ідэалогія, мы камуністы, вы камуністы, давайте сябраваць, бо мы ўсе камуністы. Таму так і ахладзела ўсё. І вось калі паназіраць за гэтымі стасункамі, за гэтымі адносінамі, то там эканомікі ўсё менш, а ўсё больш дыпламаты і палітыкі і нейкіх заяў. А як адбіваецца на эканоміцы нашай беларускай вось гэтая ўся сітуацыя вакол нашых суседзяў і абмежаванняў? Я маю на ўвазе і у аўтамабільнай сферы абмежаванні, так якія ўвялі Літва і Польшча, і вось гэтыя ўсе спажывецкія абмежаванні, і гэтыя ўсе перакідкі і адказы, я маю на ўвазе забараніць там піва, забараніць там сёе, тое. Увогуле нязначна. Вось, нават до 2020 года, што Беларусь для суседніх рынкаў не была значным такім рынкам, што суседнія рынкі не былі значнымі, я кажу пра польскі, літоўскія рынкі, вось у гэтым усім для Беларусі значнымі. Для Беларусі былі значныя рынкі, перш за ўсё, калійныя і нафтавыя. Калійныя — гэта адразу Кітай, Індыя, дзесьці там Лацінская Амерыка, вось, цікавасць. Калі мы кажам пра нафту, то гэта рынкі Нідерландаў, вось, і экспарт праз гэты рынак па ўсім свеце. І рынак Англіі. Там таксама хаб, як кажуць, і перакідка. Вось. На чым зараблялі? Перш за ўсё, гэта куплялі нафту расійскую па нізкім кошце, перараблялі там у нафтапрадукты, прадавалі гэта далей. Вось гэта тое, што было важна для эканомікі. Калі мы кажам пра вось гэтыя мелкія тавары, там, не ведаю, ну, малочка, яна мае значэнне, але толькі на расійскім рынку. Калі мы кажам пра рынак, там, не ведаю, ежы, у Еўразвязу нет праблем з вытворчасцю. У Еўразвяза праблемы са спажываннем. То бок, тым самым французскім фермерам плоцяць, каб яны не расцілі ежу. Наадварот, то бок, каб яны скарачалі вытворчасць, бо няма каму з'есць усю гэтую ежу. Таму што, ну, сельская гаспадарка, яна настолькі развітая ў еўрапейскім звязе, што яна вырабляе столькі ежы, што яе немагчыма з'есці. Вось. І праз гэта усе гэтыя страйкі фермераў, яны там бунтуюць, яны супрацьстаяць і украінскаму імпарту, і расійска-беларускаму імпарту. Бо як жыць, калі кошты выраблення гэтай ежы там на польскім рынку ці на французскім, яны вышэйшыя, бо тут кошт працы вышэйшы і кошт бензіну вышэйшы, а рынок такі, што яму не патрэбна ўсё гэта, так. Там канкурэнцыя такая высокая, што гэта ўсё не цікава. Ну вось праз гэта амаль што ніяк не адбіваецца ані на паляках і літоўцах, ані на беларусах. Ну, яно адбываецца трохі там, дзе, напрыклад, людзі хацелі больш асартымент, не ведаю, нейкі смачны сыр купіць, нейкае смачнае віно, там, іншую гарэлку. Вось нешта такое прэміяльнае, элітнае, нешта незвычайнае, вось. Але без гэтага жыць можна. Уладзімір Кавалкін, эканаміст, кіраўнік праекту «Кошты рада», наш сённяшні госць. Уладзімір, ось яшчэ ўлады ўвесь час спрабуюць рэанімаваць вось гэтыя крамы каля дома, так? Я маю на ўвазе, што там, родны кут, так? Але чамусьці не атрымліваюцца. Чаму яны доўга не жывуць і калі ў Беларусі з'явіцца жабка свая? Жабка не з'явіцца, пакуль не знікне Лукашенка і гэты савок. Лёгка патлумачу чаму. Першая тэза. Любы гандлёвы бізнес — гэта бізнес вялікіх гульцоў. То бок табе трэба адкрыць не адну краму, а шмат крамаў, каб знізіць выдаткі. Табе патрэбна такі вось складская гаспадарка, і праз гэтую складскую гаспадарку скупаць шмат чаго, зніжаць кошты і дастаўляць па шматлікіх крамах. Гэта першая тэза. То бок гэта рынак вялікіх гульцоў заўсёды, неважна, гэта жабка, ці гэта там Ашан, ці, не ведаю, у Беларусі там Рублёўскі, жывы ён ці не ведаю ўжо там іншыя. Дабрановы, Грыны, Гіпа, Еўраопты, вось гэтае ўсё.
Гэта заўсёды рынок буйных гульцоў, таму што вельмі выгадна купляць вялікім оптам па нізкім кошце і развазіць па шматлікіх сваіх крамах. Калі ты так рабіць не можаш, то у цябе кошты тваёй працы растуць і цябе буйныя гульцы выціскаюць з рынку. Ты перастаеш зарабляць прыбытак, ты пачынаеш атрымліваць даўгі. Вось. Гэта першая тэза. Другая тэза, то бок і жабка гэта ж не магазин, які вось стаіць адзін, гэта вялікая сетка. Другое, гэта тое, што вось гэты рынок крамаў, ён не аднародны. Там ёсць як найменей 3 вялікіх мадэлі. Першая мадэль гэта гіпермаркеты, то бок такія вялікія гандлёвыя цэнтры, куды вы едзеце нешта купляць, напрыклад, на аўтамабілі. І вось гэта, там, не ведаю, вялікі Ашан, у Беларусі гэта там Грін будзе, там Карона, што там яшчэ засталося. Вось. Гэта першая мадэль. Там звычайна вялікі асартымент і вельмі нізкія кошты. Чаму? Таму што гэтыя гандлёвыя цэнтры звычайна знаходзяцца не ў цэнтры горада, аренда больш танная, там вялікая паркоўка, то бок туды людзі прыязджаюць раз на тыдзень закупіцца і жыць гэты тыдзень. Другі вялікі сегмент гэта сеткі універсамаў. Вось, калі казаць пра Еўраопт, гэта хутчэй казаць пра сетку універсамаў. То бок гэта такія сярэднія магазинчыкі. Вось, даволі танныя, іх яшчэ называюць дыскаунтарамі. Вось, але яны знаходзяцца, ведаеце, іх не так шмат, і да іх трэба дайсці. Калі, там, не ведаю, у Грын вы паедзеце, то у Еўраопт бліжэйшы вы павінны дайсці і прайсці, там, не ведаю, 1-2 астаноўкі. То бок яны не знаходзяцца пад вашым домам. Яны таксама танныя за кошт таго, што вось яны размяшчаюцца не на першай лініі, яны размяшчаюцца там не блізка да вас, вось, то бок там аренда ніжэй, таксама там буйны продаж, там спецыяльныя дысконтныя праграмы і гэтак далей. І калі мы кажам пра мадэль бізнеса, як кажуць, вось магазин на куту, так, нешта кшталту жабкі, то тут ты ўжо не можаш быць канкурэнтным па цане. Ты можаш быць канкурэнтным по месцу знаходжання. То бок жабка, умоўная жабка, гэта мадэль, калі ты вось у капцях выйшаў і купіў там, не ведаю, сметаны. Ось, у цябе ўсё ёсць, але там, не ведаю, скончылася сметана, ты нешта забыў купіць эту сметану. І табе трэба там у борщ нешта пакласці. Вось ты выйшаў, і табе ўсё роўна, колькі тая сметана каштуе. Ну, бо без гэтай сметаны борщ будзе несмачны. І ты гэту сметану пакупаеш па двайным прайсе, як кажуць, па двайной цане. Вось мадэль жабкі гэта падвысіць цану ў 2 разы і зарабляць не на таваразвароце, то бок не на буйных продажах, а на маржы з кожнай сметаны, з кожнага там піва і гэтак далей. Таксама па гэтай мадэлі працуюць, напрыклад, аўтазапраўкі. Там таксама, калі вы пабачыце, там цэны ўдвая вышэй. Чаму гэта немагчыма, вяртаюся да сваёй тэзы, пры Лукашэнка і пры гэтым Саўке, таму што яны кантралююць цэны. Яны для ўсіх ставяць аднолькавыя цэны. І калі ты паспрабуеш пабудаваць сетку жабкі, прыйдзе там, я не ведаю, чыноўнік з выканкама і скажа: давай-ка ты зробіш цэну такую, як там ва ўмоўным гіпермаркеце, які знаходзіцца там на выездзе з горада і з паркоўкай. Ну і што бізнесу рабіць, як зарабіць? Ну ты ж не можаш паставіць такую самую цану, бо ў цябе іныя кошты на гэта. Таму бізнес а-ля жабкі, ён 7-Eleven, таксама вось вялікая буйная сетка ў Еўропе, яны немагчымыя ў Беларусі. Бо чыноўнікі прыходзяць і сваімі рукамі табе кажуць, як табе бізнес рабіць. Всё. Ще просто, як, вось яшчэ такое пытанне, як перавыхаваць беларусаў, каб яны лепш ставіліся да прадпрымальнікаў, бізнесу і айцішнікаў? А насамрэч беларусы добра ставяцца. Калі паглядзець апытанні і такія асабістыя размовы, беларусы добра ставяцца і да прадпрымальнікаў, і да айцішнікаў. Ведаеце, тут ёсць нейкая такая зайздрасць,
праз тое, што нехта зарабляе больш. Але адразу ёсць і павага, што нехта зарабляе больш. То бок я бы адказаў так. На сённяшні час у Беларусі такія 3 траціны. Першая траціна гэта вось так назовем яе бізнесова-нацыянальная. То бок гэта вельмі цікавы складнік, што вось прадпрымальнікі, бізнесмены, нават айцішнікі, яны больш схільныя да ідэалогіі такой больш пранацыянальнай, больш правай, больш ліберальнай, такой праваліберальнай хутчэй, нават не леваліберальнай, а праваліберальнай. То бок вольны рынок, ліберальны рынок, там прадпрымальніцтва, рабі бізнес, зарабляй грошы, ўсё гэтак далей. І гэта даволі добра спалучаецца з такімі класічнымі кансерватыўнымі беларускімі нацыяналістамі, для іх гэта таксама окей. І вось гэта вялікая траціна. Другая траціна гэта тое самае балота. То бок для першай траціны гэта абсалютна натуральна рабіць бізнес, зарабляць грошы, і гэта нармальна. Другая траціна, вось гэтае балота, яна глядзіць як на трэцюю траціну, умоўныя ябацькі, і на гэтую траціну. Яны разумеюць, што з ябацькамі гэта жыць непрыкольна. З эканамічнага пункту гледжання. Ім, вось гэтай балотнай траціне, ім страшна займацца бізнесам, але хочацца. Але хочацца нармальна зарабляць, хочацца нармальна жыць, хочацца нармальныя заробкі, прыбыткі мець усё гэта. Яны хутчэй схільныя вось у эканамічным плане да ідэі вось гэтай першай траціны, такой больш праваліберальнай, назовем ее, нацыянальна-праваліберальна. Вот такая вось траціна. І застаюцца толькі вось гэтыя саўкія бацькі, якія працуюць чыноўнікамі, якія працуюць на дзяржпрадпрыемствах. Звычайна гэта людзі старэйшага ўзросту, такія 50+. Вось, прызвычаіўшыся да такого ладу жыцця, я пайду там на завод, буду рабіць выгляд, што працую, і няхай дырэктар робіць выгляд, што ён мне за гэта плаціць. То бок, вось яны хутчэй, вось гэтая астатняя траціна, 10-30-35%, вось яны ставяцца з нейкім такім падазрэннем і негатывам да прадпрымальнікаў. То бок у Беларусі на сённяшні, на мой погляд, і гэта паказваюць сацыялагічныя даследаванні, беларусы нават больш за еўрапейцаў і, можа быць, нават больш за амерыканцаў на сённяшні дзень жадалі бы больш ліберальнага, больш вольнага рынку, каб зарабляць, каб была і развівалася культура прадпрымальніцтва, каб айцішнікі развіваліся і гэтак далей. І гэта заўсёды, ведаеце, калі мы бачым такі публічны дыскурс, гэта заўсёды такая барацьба паміж зайздрасцю і жаданнем самім зарабляць вось столькі ж. Таму калі мы бачым негатыў, гэта часцей за ўсё негатыў праз, ведаеце, унутранае адчуванне несправядлівасці. То бок, вось хто-то зарабляе больш, чым я. Гэта не пра тое, што хто-то зарабляе шмат, і ён не павінен зарабляць. Я хачу так, як вось той, але ў мяне не атрымліваецца. Буду зліцца праз гэта. Дарэчы, улады абяцаюць яшчэ ў гэтым годзе на 16 на 15% падняць пенсіі і заробкі. Ці гэта нейкім чынам абагаціць беларусаў? Ці адчуюць яны гэтыя грошы ў сваім гаманцы? Гэта будзе залежаць ад інфляцыі. Вось, што атрымаецца зрабіць з інфляцыяй, ніхто не ведае, бо мы стаім перад выбарам, што рабіць далей з эканомікай, і нармальна на гэтыя самыя 15% праінфліраваць і прадэвальвіраваць рубель, каб заставацца у канкурэнтным рынку. То бок, можа быць, гэтыя 15-16% падвышэння яны проста знікнуць праз інфляцыю, ўсё на гэтым. А што за выбар, Уладзімір? А якія ёсць варыянты? Трэба неяк нарошчваць экспарт, бо адмоўнае сальда гандлю яно ж нарастае. А як нарасціць экспарт? Вот яйкі цяпер прадаюць актыўна. Яйкі. Аднымі яйкамі сыт не будзеш. Вось, трэба змяняць знешнетарговае сальда, а яно вельмі пагоршылася перш за ўсё праз паслугі, праз экспорт паслуг. У нас экспорт паслуг значна скараціўся. У нас 2 першых месцы займалі айцішка і лагістыка. І вось гэтая праблема з санкцыямі і праблема з рэжымам Лукашэнка, яна якраз з'яўляецца чыннікам.
санкцыі не дазваляюць нармальна працаваць лагістыкам і айцішнікам. Ну і ўвогуле вось гэта ўся савецкая дыктатарская сістэма яна не дазваляе. Вось. І перад намі стаіць выбар, нам неяк трэба выпраўляць адмоўнае сальда гандлю таварамі, і гэта можна зрабіць хутка толькі праз дэвальвацыю. Інфляцыя, дэвальвацыя. То бок трэба рабіць распродаж. А распродаж робіцца на ўзроўні макраэканомікі праз інфляцыю. Калі вы ідзеце ў краму і там видите зніжкі 20%, 30%, 50%, гэта робіць так бізнес, гэта мікраэканоміка. Тое самае, гэта інфляцыя і дэвальвацыя на ўзроўні макраэканомікі, на ўзроўні дзяржавы. Нам трэба рабіць распродаж. То бок трактары ўзяць і распрадаць? Так. А як распрадаць, не зніжаючы цэны? Трэба дэвальвацыя рубля. Тады рубель беларускі адносна расійскага рубля, адносна юаня і адносна даляра стане больш танным. І беларускія трактары стануць больш таннымі, і мы будзем бадацца з нашымі партнёрамі і братцямі кітайцамі на расійскім рынку за тое, каб прадаць гэтыя трактары, гэтыя мазы. Можа, нават нейкія гэтыя новыя трамваі Вітаўт прададзім, які спаліць там чарговае месца дзесьці ў Расіі, але а як інакш? Толькі так, вось. І мы стаім зараз, як беларусы, як эканоміка, вось перад гэтым выбарам, што рабіць далей. Глядзець на тое, як сальда адмоўнае расце, вось, і чакаць ужо больш жорсткага крызісу, либо зараз рабіць дэвальвацыю, інфляцыю і рабіць наступствы крызіса, які адбудзецца ў будучыні, больш мяккімі. То бок гэта нават ужо ў 24-м годзе мы убачым гэты выбар, які зробяць. Мы яго зараз бачым. Мы яго назіраем дзесьці з канца 23-го года вельмі добра назіраем, а ў 24-м просто супер назіраем. Мы маем дэфіцыт бюджэту 1,5 мільярда беларускіх рублёў па прошлым годзе. То бок мы гэтыя дысбалансы бачым ва ўсіх сферах жыцця, і ў бюджэтнай, і ў знешнетарговым балансе, і ў тым, як закрываюцца, банкруцяцца сеткі крамаў. Вось, першыя пачалі банкруціцца гэтыя сеткі дзецкіх тавараў і так далей. Мы гэта назіраем паўсюль. Вось, то бок там трашчыць так, што незразумела, што рабіць з гэтым. Вось. І, выбар ён даволі просты. Рабіце распродаж. А распродаж гэта інфляцыя. Всё. Ну што ж, відаць, з такой парадай уладам беларускім, так, мы скончым наш эфір. Я нагадаю, што гостем сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стаў кіраўнік праекта «Кошту Рада», эканаміст Уладзімір Кавалкін. У нас праз 13 хвілін у студыі з'явіцца Александр Кныровіч разам са Змітром Лукашком. Я думаю, што яны будуць гаварыць і пра эканоміку, і, натуральна, пра каардынацыйную раду. Вось, таму заставайцеся на нашых хвалях. І дзякую, Владзімір. Добрага дня. Дзякую всім, добрага дня.